Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, дайшла чарга нарэшце да нашага чарговага, але я нават сказаў бы так, новага госця, таму што калі я не памыляюся, упершыню у эфіры Еўрарадыё гэты госць з'яўляецца, прычым з'яўляецца адразу з падвядзеннямі выніка года. Вось такая незразумеласць, але тым не менш цікавостка. Таким чынам, вітайце у эфіры наш журналіст, блогер, тиктокер Васіль Ядченко. Прывітанне, Васіль. Прывітанне, Зміцер, вітаю ўсіх гледачоў, слухачоў Еўрарадыё, вельмі прыемна быць з вами. Ну что ж, я пачаў с такого анонса, что подводзім вынікі года. І сапраўды, як мы гэта любім у канцы года, ну не толькі мы, усе там на розных пляцоўках пачынаюць подводзіць вынікі года, і у тым ліку, што адбываецца ў сацыяльных сетках, і пачынаюць вызначаць лепшага блогера, лепшы там YouTube праект, лепшую там смехапанараму і гэтак далей, і гэтак далей. Так вось, блогер і журналіст Васіль Ядченко і яго канал «Мова ад Васіля» у намінацыі, якую ладзіць такую апытанку, такі портал YouTube Беларусі. Так вось, яго у намінацыі «Тикток канал года» атрымаў 3% галасоў. Такі Васіль 3%. Так. Тым не менш, паводле таких вось падлікаў атрымліваецца, што гэты вось канал Васіля, «Мова ад Васіля», ахапіла 26,16% усіх жыхароў Беларусі, якія карыстаюцца інтэрнэтам. Пра якія лічбы ідзе размова, Васіль? Ну, гэта ўсё просто. Перш за ўсё, гэта мой тикток канал «Мова ад Васіля». Там ёсць унутраная статыстыка, і вось за год я вырашыў паглядзець і пабачыў, што агульная колькасць маіх унікальных гледачоў, то бок чалавек, гэта 2,5 мільёны. Калі я паглядзеў далей, то ўбачыў, што 76,1% з іх з Беларусі. Ну і падлічыў адсотак з тиктока, потым я яшчэ паглядзеў у інстаграме. Атрымалася, у тиктоке гэта было 23%, і ў інстаграме я паглядзеў яшчэ 3% менавіта з Беларусі унікальных аккаунтаў. Вось, таму я як гуманітарый зарабіў такія 23,16 плюс 3, атрымалася 26,16 усіх жыхароў Беларусі, якія карыстаюцца інтэрнэтам. Ну, але размова ідзе ўсё ж таки пра мільёны унікальных гледачоў, пра мільёны праглядаў, а гэта ўсё ж таки вельмі сур'ёзная лічба. І я по вялікаму рахунку не арыентаваўся на там умоўныя гэтыя 3%, якія падчас галасавання праект «Мова ад Васіля» атрымаў, таму што ўсё ж таки ўсе гэтыя галасавалкі, гэта такая унутраная, у каго большая кам'юніці, хто больш заахвоціць, хто больш сябе пазіцыянуе, за таго больш і прагаласуе там сяброў, прыхільнікаў і гэтак далей. А вы на што вот арыентуецеся, Васіль, у ацэнцы ўсё ж таки вынікаў сваёй дзейнасці? Ну, па-першае, гэта на зваротную сувязь ад аўдыторыі. Я бачу, колькі тысяч каментароў ідзе з падзякамі, з хейтам, з ботамі, быў напад ботаў на мяне. Бачу таксама з розных пляцовак прагляды. Ну, напрыклад, у жніўні у тым жа тиктоку было за адзін тыдзень 1,048,000 праглядаў. Вось, то бок, я бачу, што цікава, і, ведаеце, трэба уяўляць, раз вы кажаце пра гэтую галасавалку, я яе бачу, але вельмі позна. Там у гэтай канале, мне падаецца, колькі 2500 чалавек, і колькі з іх там прагаласавала. Вось, то бок такая сабе статыстыка. Вось, а так я гляжу, як людзі дзякуюць мне, і гэта вельмі прыемна, асабліва калі вось новыя праекты запускаюцца.
і падказваюць, дзякуючы гледачам на падставе іх рэкамендацый, нейкіх ідэй я раблю новыя відэа. Вось гэта для мяне той самы паказчык цікавасці. А вось, дарэчы, цікава, я неяк размаўляў з Алізай Ветравай, ну таксама у свой час яна, правда, зараз сышла, але таксама была зорка тик-тока, і калі мы зайшлі размову пра хейт, яна кажа, што яе хейцяць найперш за знешнасць. А вось хейт у дачыненні да вас, ён найперш скіраваны на што, за што за ён? Ну, тут ёсць некалькі типаў хейту. Першы гэта ад і ботаў, і ўвогуле таких, не ведаю, пра расійскамоўных, якія кажуць, што вы мне тут пра вашу беларускую мову, яе ўжо даўно няма, яна нікому не патрэбна. Вось. А іншы хейт гэта, канешне, ад беларускамоўных гледачоў, ад тых, хто лічаць, што я раблю з беларускай мовы, якую не трэба кранаць бруднымі пальцамі сваімі. Я раблю з яе нейкі жарт, цырк, і ў маіх роліках толькі вось пра гэта і нічога няма цікавага. Ну вось так вот, бачыце. Дарога, вот ваш, можна сказаць, калега у гэтых вось нетрах сацыяльных сетак і тиктокаў перадае вам вітанні, піша Васіль, малайчына, дзякуй за працу і новых поспехаў і дасягненняў. І цікавае такое, ну, відаць, троху з падколкай пытання ад вожыка патрыёта. Днямі Лукашенко на сустрэчах з шэйхамі казаў, што ён датычны да стварэння тиктока ў Беларусі. Ці не заўважыў Васіль у гэтых тиктокаў прыкметаў рукі Лукашэнкі? Ну, калі нешта можа, ведаеце, у тиктоку тупіць, не прагружацца, тут уже можна тады знайсці нейкую такую руку. Вось. Але, ну, я ведаю, што калі рабіць нават у тиктоку відэа з Лукашэнкам, яно збярэ шмат праглядаў. Але я адмыслова гэтага не раблю, таму што я за чыстую беларускую мову. Ну, вы добрую замену Лукашэнку знайшлі. І я зараз не пра дзяўчыну, пра якую мы будзем пагаварыць пазней, а пра кота, якога вы выкарыстоўваеце. Дарэчы, ён не супраць таго, што яго выкарыстоўваюць для піару сябе. Слухайте, ну гэта мой любимый кот, яго завуць Пёс Кавун, ці проста пёс. Вось, яму вельмі падабаецца, таму што мы з ім побач, я трымаю яго на руках, ён мурчыць, мюраўчыць, каўкае. Ну, у мяне ёсць, дарэчы, такое відэа, дзе проста ён сядзіць у мяне на руках і вось мурчыць, і я пералічваю, як гэта будзе па-беларуску. Там, слухайце, 30 словаў дакладна, якія азначаюць то, што вось кот робіць гэтае мурлыканне. І, ну, слухайце, дзякуючы яму, гэта напрыканцы якраз мінулага года быў 1 мільён праглядаў на адным відэа. Ну вось бачыце, на коце колькі праглядаў зарабіў. Дарэчы, цікавая такая мянушка у кота. Я памятаю, у маёй бабулі на вёсцы быў кот, завяла яна, а я яго яшчэ не бачыў, прыехаў да яе, і кот, она кажа, вот у мяне там малады кот. Я говорю, а як яго завуць? Яна кажа, кот? Ведаеце, раней у мяне была котка, якую я назваў сабака. Вось, таму што, ну, а як, трэба ж крэатывіць неяк. Вось. Васіль, давайте яшчэ одно важное пытанне, перш чым мы перайдзем да іншых важных пытанняў. Вот той же самый вожык патрыёт сфармуляваў пытанне, якое я вам таксама даў. Ну, будем казаць, што это у нас зваротная сувязь, лепей ж мы так будем працаваць. Шмат хто скардзіцца на тое, што беларуская мова адмоўна ўплывае на прасоўванне ў соцсетках. Ці ёсць такі эфект у тиктоку? Так вось, беларуская мова замінае ці дапамагае вам набіраць мільёны праглядаў? У тиктоку і ў інстаграме толькі дапамагае. Вось, гэта адбываецца яшчэ таму, што тикток яе блытае з украінскай моваю, і мне дадае яшчэ больш гледачоў адтуль, якія, дарэчы, кажуць,
вау, у нас усё такое ж, усё падобна. І ведаеце, ну і шмат расійскамоўных расіян ідзе, і якія кажуць, што нічого себе, я не ведаў, што бываюць такія словы, настолькі адрозніваюцца. То бок для мяне я тут не бачу ніякіх праблемаў. Ёсць так званыя, калі вось дазволіце секунду, я іх заву арэлі тиктока. Што гэта азначае? Гэта вось ты можаш даваць вельмі якасны добры контент, але ён будзе набіраць там 1000 праглядаў, 900, 500. Вось. І гэта можа быць такая серыя, ну нават там з 10 відэа. А потым хоп, і ідзе адразу там десяткі, сотні тысяч праглядаў. Таму я діверсіфікуюся, і ёсць на ўсіх пляцоўках, і вось калі TikTok прасядае, Instagram мяне толькі уверх і ўверх падае. От, дарэчы, ад дарогі пытанне такое надзённае вашее тиктокерское. Ці можа Васіль падзяліцца досведам камунікавання з чырвона-зялёнымі гледачамі з тыктоку? Бо ў мяне агулам ад гэтай камунікацыі ўражанне пазітыўныя. Людзі любяць беларушчыну незалежна ад палітыкі. А у вас? Так, любяць. Вось у мяне, ну, ведаеце, такое атрымліваецца няёмкая гісторыя, калі я бачу, што мяне лайкаюць і каментуюць, я перад тым, як таксама палайкаць каментар і нешта адказаць, амаль што заўсёды заходжу на эту старонку і бачу, што там, ну, яўна гэта вось чырвоная зелень, і ну я нічога не раблю, але бачу так, людзі цікавяцца, кім бы вы не былі, беларуская мова гэта можа быць тым, што нас усіх аб'ядноўвае. Тым не менш, як вы лічыце, ці месца палітыкі у тыктоку, у таких вось, ну я не ведаю, нават калі браць які-нибудь вот накірунак пашырэння там беларускай мовы, там ці там, я не ведаю, расказваць пра строі, там да ўвогуле прасне, можа быць, пра ежу якую-небудзь, але уставляць нейкія там палітычныя тэзы. Правильно так ці неправильно рабіць? Трэба ці не трэба гэта? Ну, слухайте, тут мы ж не на радзе у горысполкоме, так, гарвыканкамі, каб паказаць, што так, вось гэта трэба, гэта не трэба. Гэта такая вольная прастора, дзе кожны робіць, як яму цікава, як яму падабаецца. І яшчэ гэта павінна быць натуральна. Калі гэта, ну, штучна, каб прыцягнуць вось нешта гэтую тэму, то, ну, яно і не набірае, яно і не цікава. У мяне, слухайте, ну, я так не раблю, тому што мне падаецца, што людзі і так стаміліся. Ось яны прыходзяць да мяне ў першую чаргу, каб адпачыць, каб даведацца нешта цікавае і ну, узяць нешта беларускамоўнае. Дарэчы, як мяне хейцілі ў адной з фейсбукаўскіх груп, якая за беларускую мову, што ў мяне толькі 1 біт інфармацыі ў маіх роліках. І я так нават падзякаваў, гэта так прыемна, таму што гэта якраз тое, што адразу ўспрымаецца чалавекам, што ён гэта запомніць. Ну, дарэчы, я ўсіх скіроўваю на TikTok канал Васіля Ячанкі, ну і в Instagram яго, дзе ён выкладае свае ролики «Мова ад Васіля». І асноўнае, вот, то есть атрымліваецца, што вы людзям, ну, как бы на таких цікавых, вясёлых, таких часам дзіўных прыкладах вучыце беларускай мове? Ну так, а як інакш? То бок часта беларуская мова, яна ўспрымаецца як нешта такое архаічнае, ці паўсядзённа неактуальнае. Вось калі мы паказваем такі, ну, крэатыўны контент, што мова можа быць сучаснай, моднай, цікавай, што вы ў паўсядзённым жыцці можете, ну, казаць нешта на мове, так? То, што вам спадабаецца. І ведаеце, ну, беларускія ж словы, яны гэта ж просто песня. Ось. Таму гэта вельмі прыемна казаць, ну, дарэчы, тое ж словы з котом, тое ж відэа.
Ну чаму казаць, што мордачка ў кота? Гэта ж, канешне, пыска. Пыска, і калі ідзе буська тварам у пыску, ну гэта ж просто прыемна паглядзець. І чуць прыемна. Ну што ж, мы паступова прыйшлі да таких ну, анонсаў. Зараз не просто будзе мова ад Васіля, але і запускаецца новы проект, такі так, новы моўны проект ад блогера, які за год ахапіў 16% усіх інтэрнэт-карыстальнікаў Беларусі. Вось таким голасам левітанаўскім гэта трэба чытаць. І потым каманда ініцыятывы «Мова ў працы». Давайте вы, что за команда, что за проект, якія мэты, ну і карацей кажучы, вам слово. Дзякуй. Ну гэта такі спецпроект на пляцоўках майго блога. Ён ну сам ужо даўно назраваў такі, вось ён быў, таму што у розных маіх відэа ёсць нейкія адсылкі да розных прафесіяў. І проект якраз таки накіраваны на развіццё вось такого того, каб людзі маглі у сваіх прафесіях карыстацца такімі гласарыямі на беларускай мове. Мы таксама хочам, жадаем пашырыць колькасць беларускамоўнага контенту для працоўнай моладзі і прадстаўнікоў рабочых прафесій. І не просто каб вось размаўляйце, вось ёсць такія прышпільныя словы пра вашу прафесію ці просто жарганізмы, але мы намагаемся прасоўваць каштоўнасці самапавагі, прафесійнай годнасці, узаемапавагі. Вось мы новае відэа пра будаўніка выйшла, і там мы нават хэштэг стварылі няпростыя. Працоўныя людзі гэта няпростыя. Ёсць такі вось стэрэатып, так што вось ну што ён там робіць, бярэ рыдлёўку і капае ад плоту і там да абеда. Вось, але гэта вельмі цікавыя людзі, прафесіі, і мы хацім, каб усе звярнулі на гэта увагу. Ну і гэта важна, таму што даследаванні паказваюцца, што хоць беларусы ну ўсё ж таки мала карыстаюцца роднай мовай у паўсядзённым жыцці, яны неабыякавыя да яе і гатовы падтрымліваць ініцыятывы, якія ім дапамогуць. Просто людзі, ну вось гэта ведаеце, у інтэрнэце ёсць такі мемасік, у мяне часта запытваюць. Ніхто не запытваў, але мне чамусьці кажацца, што людзям было б карысна, калі вось паглядзіце, на вашай прафесіі можна казаць вось такімі словамі. Вось. Плюс там у нас цікавая гісторыя, як мне падаецца, з разбурэннем гендерных стэрэатыпаў. Вось, гэты момант мяне акурат такі таксама зацікавіў. Ну мова, ну там вот прафесіі, ну там вот словы новыя, а гендерныя стэрэатыпы тут пры чым? Ну як прычым? Ну вось калі вы выклікаеце сантэхніка, каго вы чакаеце, што да вас прыйдзе? Тыпічны сантэхнік. Як вы думаеце? Ну, сантэхнікі прыйдзе. Так, мужчына 40+, там вось такое, так? Прафесіямі могуць займацца ўсе. Няма нейкіх такіх абмежаванняў, што вось сантэхнік гэта мужчынская прафесія. У нас вельмі цікавая і карыстаецца попытам відэа пра сантэхніню. Моя сувядучая Кацярына Гардзеева, яна вельмі добрая журналістка і вельмі добрая актрыса. Мы з ёй ствараем вось гэтыя вобразы. Яна ўжо і электрыня, і сантэхніня. Яна яшчэ будзе аўтаслесарам. Чакайце, а чаму не аўтаслесарыня? Вось, гэта я буду запытваць. І, дарэчы, мы ўжо адзнялі відэа яшчэ іншае, не буду казаць, але вось, напрыклад, ну, па-расейску скажу, маляр-штукатур, так?
А тут по-беларуску маляр-тынкоўшчык, Ага. малярыня-тынкаўшчыня, а, дарэчы, страхар-бляхар, страхарыня-бляхарыня. Страхарка-бляхарка. А чаму страхарка-бляхарка, а не страхарыня-бляхарыня? Вось, А вот так, потому что такая беларуская мова. Як там, кто как хочет, тот так и говорит. вось, бачыце, таму, ну так, я яшчэ раюся са знаёмымі даследавальніцамі, з феміністкамі. Вось, каб, ну, максімальна было гэта не закрануць такія пачуцці, і гэта не тое, што вось гэта там новая этыка, калі ўсе вось каб толькі не пакрыўдзіць. Не, просто ну, беларусы самі па сабе такія паважлівыя людзі, як мне падаецца. Калі у нас было відэа тыпажы кліентаў у кавярні, там былі розныя тыпажы, і патрабавальны, і жартаўнік, але вось нахабнага у нас не было, таму што, ну, сярод беларусаў, мне падаецца, такіх не бывае. Калі мы кажам про гэты проект, і вось я гляжу такі умоўна назовём гэта прэс-рэлізам гэтага проекта, там ёсць такі пункт, чаму гэта важно. Вот все ж таки, чаму, на ваш погляд, гэта важно, вось гэты проект? Ну, гэта я ўжо якраз і сказаў, што важна паказваць працоўнай моладзі, прадстаўнікам рабочых прафесій, что ваша профессия важная, что вы не просто люди, якія робяць нейкую марудную працу увесь дзень. Вы той, хто таксама стварае каштоўнасці для Беларусі. Вы можете гэтым ганарыцца, і, ну, нават вы павінны гэтым ганарыцца. І просто трэба звярнуць на гэта увагу. Праз вось такі кожны эпізод ён прысвечаны нейкай, ну, пэўнай прафесіі, заключэннем ключавых тэрмінаў і слоў. І вось фармат праграмы, ён з аднаго боку такі забаўляльны, лёгкі, але, як мы спадзяваемся, з глыбокімі сэнсамі. Вось, то бок людзям трэба паказаць, што мы з вами і вы з намі, тыя, хто няма такога, што ёсць гэтыя айтышнікі, як было дзесьці, я чуў, што якія плююць за шыварат трудовому народу. Вось, а ёсць нейкі, ну, аўтаслесар, так, які кожны дзень вось гэта ўсё з бруднымі рукамі. Ведаеце, вось, дарэчы, у будаўніку я такую тэзу вывеў, што такая праца, яна можа рукі пэцкае, але душу ўзвышае. Вось, як бы пафасна гэта не гучала, а яно менавіта пафасна гучыць, асабліва ў тик-току, але, ну, вось, як хаціце, як хочаце, так і чуйце, але гэта патрэбна казаць. Вось, дарэчы, цікавае пытанне яшчэ адно ад дарогі. Я, прачытаўшы яго, узгадаў, я чытаў адно з вашых інтэрв'ю, здаецца, на Салідарнасці, дзе вы расказалі пра тое, што, здаецца, да 20-21 года вялі нейкія, вось, рабілі відэо, але па-руску. І толькі пасля 21 года перайшлі паступова на беларускую мову, ці там, скажем, сталі і тиктоки самі записываць по-беларуску і прапагандаваць беларускую мову. Вось пытанне, як шмат Васіль сам даведваецца пра беларушчыну, рыхтуючы выпускі, бо ў гледачоў заўжды ўражанне пра аўтара, як пра чалавека, які ведае ўсё. Так, слухайте, вельмі дзякую за пытанне. Гэта адбываецца самаадукацыя заўсёды, таму што, ну, і гэта вельмі цікава. Я гляджу ўжо новымі вачыма на тое, што я бачыў раней у Беларусі. Можа, я ўжо так чапляюся да нечага. Ага, як вось пра гэта можна распавесці? Як вось пра нейкія там беларускія словы, назвы, адкуль яны пайшлі, так, вось, а што у нас, вось у мяне рыхтуецца такое відэа падобнае з літоўскай мовай, таму што мы ж былі
не аднойчы адной дзяржавай, так і нават у 20 стагоддзі мы былі адной дзяржавай літбелам. Вось і бяру нават вось слоўнік, открываем літару К, напрыклад, бачу, што побач на канферэнцыі сядзіць спадар Кныровіч, і пачынаю выпісваць літары на букву К, што ён там кваплівы краснабай. Вось, і гэта паглыбляе, пашырае мае веды і пра Беларусь, і ну, вось, гэта тое, што дапамагае усведамляць сябе беларусам. Ты бачыш, наколькі гэта просто, ну, як невычарпальнае багацце. Але вот як жа що ж такі вот беларускія мовы, беларускія словы, ну как бы даюць выдатную якасную характарыстыку. Кваплівы краснабай Кныровіч. Ну, слухайте, трэба запісаць, так вот буду ў анонсах яго і прадстаўляць. Ну, вы можете паглядзець наше з ім сумеснае відэа, дзе ён сам пра сябе так кажа. Ён самаіроніяй, вось, і але я кажу, што ён кемлівы кухар карыснага контенту. Вось. Бок усё гэта побач. Ну і так, цікава. Дарэчы, яшчэ магу сказаць, што напады ёсць ботаў, якія кажуць, што гэта нічога не трэба. У нас было відэа з Денисом Дудзінскім. Такое простенькае, ён сядзіць, я стаю за ім, і вось так вось яго рукамі туды-сюды віхляем, і ён, я кажу, ля-ля-ля, показываю на яго, ён кажа лялька, і потым ля-ля-ля, лялькавод. І вось што пачалося, за паўгадзіны каля сотні ботаў наляцела. Вось, вы сапраўдныя лялькі, лялькаводы, гэта ўсё з захаду вас фінансуюць. А ведь были людьми в Белоруссии, а теперь кем вы стали? Вось, то бок гэта было вельмі цікава. Ну, вот правда, что поглядите, вот кім стаў, схаваў там где-то вот тую картонную коробку, у якой жыве под мостом, вот, а так вот сеў наконт вітрыны, згаладаў, вот, і зноў жа таки, бачыце, вон, і твар вот чырвоны ад марозу. Дзякуй, Васіль, за вашу працу і ўнёсак у нашу мову і культуру, піша карыстальнік, глядачка под нікам Белрыт. Так вот, что за Белрыт, расскажите нам, Васіль, бо не здарма гэты карыстальнік со сваім каментаром тут з'явіўся. Так, прывітанне, слухайте, гэта да мяне звярнуўся Ілля, які вось, я не ведаю, можна распавядаць, но ён адзін з ініцыятараў гэтай ініцыятывы Белрыт. Гэта вельмі цікавая ініцыятыва, дарэчы, усім раю падпісацца, так і Белрыт у соцсетках. Яны бяруць на іншамоўныя, на замежных мовах нейкія творы, перакладаюць на беларускую мову, знаёмяць беларускамоўных чытачоў з іншымі творамі. І мяне запрасілі, каб я гэта агучваў. Вось. І, слухайце, гэта вельмі цікава, але гэта так складана. Боже ж, ёсць такі беларускі выдах пасля цяжкай працы. Ведаеце, ахухціна цямненькі. Вось так ён гучыць. І нават гэта ён навуковы, ён разбіваецца на розныя часткі. Так кожны раз пасля таго, як я раблю гэтую начытку, у мяне ахухціна цямненькі. Таму што вось зараз ідуць творы аўтара Говарда Філіпса Лаўкрафта, і ён такія эпасы. І гэта там няма такіх назваў, якія ёсць у звычайным жыцці. Гэта нейкія такія, ну, неіснуючыя нейкія месцы, і ў яго сказы, ну, можа быць, там на 30% ад старонкі гэта адзін сказ. І ты пачынаеш там, ну, вось я адкрыў нешта там,
Да таго часу ён кампенсаваў звычайнасць жыцця начнымі вандроўкамі па дзіўных і старажытных гарадах, за межамі прасторы і цудоўных неверагодных квітнеючых землях за эфірнымі марамі. Але па меры таго, як на яго накатвала сярэдзіна жыцця, ён адчуваў, як вольнасць і свабоды паступова пачалі знікаць, пакуль нарэшце не былі адсечаны зусім. І там вось назвы: Укранос, Трана, вось такое, Ултары, вось Ултар, такі горад там ёсць. Ну, гэта вельмі цікава, і я нават калі гэта начытаю, нейкі такі дзен упадаю і такі вельмі цікава. Дзякую гэтай ініцыятыве. Дарэчы, как-то мы пропустили гэты момант. Калі казаць про проект мова ў працы і, ну, можа быть, заодно і пра вось гэтую ініцыятыву Белрыд, да якой вы спрычыніліся, калі чакаць першыя відэо ад мова ў працы, і вот, можа быть, калі можна будзе ўжо паслухаць белрыдаўскія вось гэтыя цудасці. Ну, глядзіце, мова ў працы ўжо ёсць праект, ён уже пачаўся ў снежні, і мы выпусцілі 6 ці ўжо 7 відэаролікаў, і там у нас ужо 5 прафесій. Таму што, напрыклад, калі я пачаў рабіць відэа пра псіхалагіню, я зразумеў, што гэта таксама такая глыбокая тэма, што адным ролікам не абыдзешся, і там мы з Кацярынай рабілі некалькі. Першае, проста, што там кліент у псіхолага, потым тыпажы кліентаў у псіхолага, потым яшчэ адно такое, калі аплата ў псіхолага не прайшла. І там яна такая кажа: «Няхай усе твае трывогі уносяць у лес аднарогі, з вас $50». Вось, ну, то бок такая, ці кажа: «Не, ты не інтраверт, ты спалоханы псялыжнік». Вось, ну, то бок адразу базу прапісвае, хто ёсць хто. А што тычыцца Белрыда, таксама я сам так выпадкова наткнуўся на прасторах тиктоку, што ўжо ёсць кавалачкі, і зроблена вельмі прыгожа. Не ведаю, ці то штучны інтэлект, ці нейкія відэа, яны якраз падыходзяць да гэтых маіх начытак. І такое вось, ну, дарэчы, каму патрэбна вось так вот адпачыць, так, скінуць усе праблемы, я вельмі раю, таму што там прыгожыя такія горы, аблокі, вось, а ніякай рэкламы не перарываецца, ўсё вельмі цікава, таму, ну, раю пашукаць і знойдзеце. Ну, вось, наш крэатыўны СММшчык даў уже спасылачку на YouTube Белрыда, там, я так спадзяюся, што можна будзе ўсё гэтае знайсці. Ну і калі ўжо анансаваць, так давайте уже, Васіль, праанансуем ваш удзел у яшчэ адным міні-праекце, такі серыя відэо з апытанкамі беларусаў. Што за яны, дзе глядзець, хто ініцыятар? Гэта таксама было нешта такое раптоўнае. Недзе быў і раптам не знік, а з'явіўся. Гэта такая, ну, назва buy now, як хэштег. Хэштег, вось, што мы хацім паказаць гэтым міні-моўным праектам. Што Беларусь гэта не проста краіна, так? Гэта жывая гісторыя, культура, мова і, канешне, людзі. Вось людзі, якія аб'яднаны любою да сваёй спадчыны, незалежна ад таго, дзе яны знаходзяцца. Мы кажам, што мы унікальныя, што беларуская мова сучасная, жывая і даступная кожнаму. Таму што гэта не толькі інструмент зносін, гэта сімвал адметнасці, гэта для моладасці нават гэта такі інструмент, каб перад сваімі нешта выкшталцоўнае такое паказаць, што вось, а я ведаю беларускую мову. Вось, і гэта такія беларусы, яны адказваюць на розныя пытанні. Ну, напрыклад, там стэрэатыпы пра Беларусь. Дарэчы, ну, мы яшчэ там і жартуем. Першае, я кажу, першы ролик, ну, адзін з першых ролікаў, яны ўжо выйшлі, ёсць, можна паглядзець некаторыя з іх.
колькі разоў на дзень вы ядзіце бульбу? Зміцер, калі ласка. Ну, один дакладна, а то і два. Ну вось, таксама беларусы так адказваюць, што амаль што так. І наступнае відэа і пытанне. Якія самыя раздражняльныя стэрэатыпы пра беларусаў? Тое, што беларусы бульбашы, так? Не, тое, што Беларусь гэта Лукашенко. Ну вось, можа і так. Ну і там розныя пытанні. Напрыклад, чаму нам так падабаецца казаць, што Беларусь у цэнтры Еўропы? Вось, розныя людзі адказваюць на гэтае пытанне. Ці вось вельмі цікавае, мы спачатку зрабілі адказы на пытанне, што беларусы зрабілі для свету. А потым, слухайце, яно як палілося, так, вельмі цікава, столькі беларусы зрабілі. Я запісаў ужо адмысловае відэа на гэтую тэму, таксама будзем выкладаць. Вось, ці чаму беларусы не усміхаюцца? Вось, чаму Беларусь называюць сінявокай? Ці ўвогуле чаму Беларусь называюць Беларусю? Вось пра гэта ўсё і шмат іншае вы даведаецеся на нашым канале. Стаўце падабайкі, подписывайтесь. Расшэрвайце, для нас гэта важна. Ці можа Васіль падзяліцца унутранай кухняй? Што яшчэ, акрамя здымкаў у кадры ён робіць? Сцэнар, монтаж, СММ, альбо атрымалася сабраць каманду? Слухайце, спачатку гэта быў толькі я, так. Увесь мінулы год гэта, ну, я мог так некага аператара, калі, ну, увогуле гэта было цяжка, але спачатку, ну, пачынаў толькі я, і дагэтуль я ідэю неяк выдумляю, напрыклад, пра кота, гэта было ў ліфце. Я еду чамусьці вось у ліфце і пачынаю нешта круціць у галаве. Так, гляжу, там люстэрка вісіць, гляжу на сябе, ага, думаю, не, гэта, ну, дакладна ў мяне, гэта была раніца панядзелка, я думаю, што гэта дакладна не лицо, гэта дакладна твар на мяне глядзіць. Вось, ага, твар, а ў кота, так, пыска, а яшчэ ж гэта беларускае слово буська. Ну, так і зарабілася. Ці, напрыклад, у меня ёсць відэа такое пераднавагодняе, што, ну, як бы у начным клубе. І там стаіць бармен, і ў яго пытаецца кліент, ці ёсць у вас кола? Вось, і той кажа, кола, канешне, толькі для вас, і дае яму кола, аўтамабільнае кола. Вось, гэта я прыдумаў, калі ляцеў у самалёце і пабачыў вясёлку, якая была ў выглядзе кола. Я ў першы раз такое ў жыцці пабачыў, і вось так стварыў. Ці, ну, вось, гляжу, так, што адбываецца, такія ідэі, потым сцэнар, я магу сцэнар, вось у мяне ёсць адно з самых папулярных відэа, як бы дыялог паміж людзьмі, што, ай, ваша беларуская мова, гэта как расійская, только с ошибками. Вось гэта я напісаў і пісаў некалькі, ну, паўгады, яшчэ у Грузіі жыў, потым пераехаў у Вільню, і там вось толькі зняў гэта відэо, зрабіў, і, слухайце, там першы раз 900 000 праглядаў у яго ўжо ёсць. Вось. Ці некая, вось я не ведаў да гэтага апошняга года, да мінулага года, што ёсць такі жарт пра яка. Ведаеце, Зміцер, такі жарт? Ну, як? Ну, вось, слухайце, я не ведаў, мне сяброўка распавяла, типа, кажа, вось для цябе будзе відэа. Я зняў, і таксама сотні тысяч там праглядаў. Ці, дзякуй вялікі маім гледачам, яны падказваюць нешта. У адным з каментароў пра мову мне падалі такую ідэю, што беларуская мова, яна падобна да французскай. Там Сымон цаля пасе, Філіп рэпужрэ, вось такія вось выразы, і я зрабіў, ну, неяк сам папрыдумляў першае выданне такое, і тут же паляцелі каментары,
что вось я зрабіў і другое, і ўжо ёсць каментары для трэцяй часткі, ці падобна на в'етнамскую. Уіў я ею я, уіў я ею я. Вось. Дзякуй вялікі. Так, і вось такія сцэнары. А калі што тычыцца умоваў працы, напрыклад, так, я думаю, якія прафесіі могуць быць. І таксама, ну, у галаве кручу нешта і пішу сцэнары. Дарэчы, папрасіў штучны інтэлект мне напісаць сцэнар. Вось. Ну, пакуль не дацягвае, пакуль все ж таки патрэбна самому гэта рабіць. Вось. Так, ну і бярем, калі мова у працы, то так, у нас ёсць вельмі добрая аператарка, дзяўчынка беларуска Дар'я. Дзякуй вялікі, яна і монтажёрка, робіць, ну, вельмі добрыя здымкі. Ну что ж, давайте на завершэнне я яшчэ раз усіх скіроўваю на TikTok, на Instagram Васіля, мова ад Васіля, мова ў працы, таксама на іншыя пляцоўкі і з іншымі праектамі, у якіх ён бярэ удзел. Далучайцеся, каментуйце, падказвайце свае ідэі. Васіль, бачыце, з радасцю супрацоўнічае са сваёй глядацкай аўдыторыяй. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, каб не пропускаць такія вось эфіры з такімі цікавымі гасцямі. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак. Ну і на завяршэнне, Васіль, калі мы ўсё ж таки вырашылі, что ну конец года і хоць першы раз у эфіры Еўрарадыё, але подводзіць нейкія вынікі, калі казаць про беларускі TikTok, про беларускі Instagram, там может быть про якія-нибудь іншыя яшчэ соцсеткі, колькі там у беларускасці, ці можна праз якія тэндэнцыі, ці можна праз вось такія беларускія проекты у ТикТоку беларусізаваць, ну хотя бы там не сусвет увесь, ну хотя бы там беларускае грамадства, якое яшчэ да этого не спрычынілася. Вось ваши прогнозы, интриги, расследования. У меня есть такая спрэчкі, блытанкі, неверагоднасці. Вось, гэта неверагодна, але за апошні год з'явілася столькі беларускамоўных каналаў на ўсіх пляцоўках. Гэта вельмі супер, ідуць па розных напрамках. Вось мне вельмі падабаецца новы, завецца GameCube. Там просто хлопец гуляе ў гульні беларускамоўны, на беларускай мове. І у яго ўжо сотні тысяч праглядаў. Ён стрыміць на беларускай мове. То бок, бачыце, і вось так моладзь захопліваецца. Нехта просто робіць звычайны лайфстайл-контент. Ёсць дзяўчынка, якая вучыцца у Варшаве у школе, але толькі па-беларуску вядзе свой блог, распавядае, у чым там адрозненне. Ёсць хлопцы, якія просто, ну, жартуюць таксама, ствараюць. Ну, я ўжо не кажу там про іншых, так, тутэйшы шляхціч і іншыя, якія ствараюць, ну, супер контент. І вось гэта вельмі важна, мне падаецца. Не трэба думаць так, пра што здымаць. Здымай пра ўсё, што пра сваё асяроддзе, пра тое, што ты бачыш, але па-беларуску. І гэта будзе карыстацца попытам. Дякую. Вось словы просто, ну, как бы на 25 год рабіце сваю справу по-беларуску, рабіце яе якасна, і будзе вам мільёны праглядаў, будзе вам шчасце, і будзе нам усім такое вось наше беларускае шчасце, бо Беларусь будзе жыць разам з намі. Жыве Беларусь. Дзякуй вялікі, Васіль. Яшчэ раз подписывайтеся на Васіля у сацыяльных сетках, TikTok, Instagram, іншае, дзе знойдзеце, карацей кажучы, там і подписывайтеся. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.